Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем зараз сказать про тыдзень 23-29 верасня, и я пропоную вам наступные 5 падзеяў. Першае, 28 верасня, 3-я гадавіна забойства Андрея Зельцера. Другое, 23 верасня, визит Владимира Зеленского в Злученные Штаты Америки. 27 верасня, забойство кіраўніка Хизбаллы Хасана Насраллы. Четвертое, 29 верасня, парламентские выборы в Австрии. И 23 верасня, затрыманне в Могилеве Александра Кандрычына, які оказал супротив террористам с Губасика. Уже 3 гады, як адбылося в Менску забойство ГБшниками Андрея Зельцера, на вялікі жаль, мы основную информацию маем менавіта от ГБшных структураў. До конца не зразумела, что там адбывалася, але ж відавочна, что Андрей Зельцер хотел оборонить себе, хотел оборонить свою семью, хотел оборонить свой дом. И этого права его натурально позбавили карники лукашенковского режима, якія уже больше 4 годов штодень арыштовывают, катуют, сбивают, катуют белорусов, оформляются новые криминальные справы, заявляется все больше и больше политвязнев. Репрессии, на великий жаль, это штоденные обовязки незаконной лукашенковской банды, якая захопила владу в Беларуси. Натуральна спроба супраціва, яна была падтрымана беларускім грамадствам. Гэтай салідарнасці вельмі баяліся бандиты, і таму вельмі вялікая колькасць людзей была захоплена за каментары салідарныя з Андреем Зельцером, якія пратэставалі супраць беспредела ГБшнай банды. И на великий жаль, больше сотни из этих людей были официально признаны политвязнями, потому что массово давались тюремные термины белорусским патриотам по этой справе. И вельми трагичный лёс вдовы Андрея Марии Успенской, якую бандиты захопили, спочатку и отрымали в СИЗО, судили, а после кинули в новинки, как применить методы карной психиатрии. Все это абсолютно жахливо. Але ж я все равно веру в справедливость. Я веру в то, что про подвиг Андрея Зельцера белорусы не забудутся, что все виновные в злочинстве, его забойстве понесут адпаведную криминальную отказность. І вельмі хацелася, каб проста гэта адбылося хутчэй, бо мусіць быць справядлівасць. Меня вельмі насцярожвае тое, што впершыню не так шмат было акцый на 3-ю гадавіну забойства Андрея Зельцера. Это вельмі кепска для беларускай дыяспоры, потому что в Беларусі акцыі сёння просто немагчымыя, але ж там мільёны людзей, якія хочуць, каб была справядлівасць і законнасць. І Андрей назаўсёды застался в гісторыі Беларусі як чалавек, які спрабаваў аказаць супраціў і абараніць асноўныя правы кожнага чалавека. А ж гэта не распаўсюджваецца, на вялікі жаль, на беларусаў, якія практычна захоплены незаконнай лукашэнкаўска-пуцінскай бандай. І так не мусіць быць. Светлая памяць героя Беларусі Андрею Зельцеру. Мы памятаем. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымкі майго YouTube-канала. Калі ласка, пашыряйце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, каментуйце, калі ласка, задавайце пытанні. І мусіць сёння самае галоўнае, калі ёсць магчымасць, акажыце фінансавую дапамогу. Можна гэта зрабіць па першай спасылцы в каментарах. Будзьма разам. Жыве Беларусь. Свой да свайго па свае. 23 верасня распачаўся визит президента Украины Владимира Зеленского в Злученные Штаты Америки.
Ён аказаўся вельмі працяглым, нават больш па часе, чым меркаваў Зеленскі. Розныя ёсць каментары наконт гэтага візіта. Я скажу все-таки самое галоўнае. Хотел гэтага прэзідэнт Украіны ці не хотел, але ж ён ввязался в перадвыбарчую барацьбу ў Злучаных Штатах Амерыкі, што не вельмі добра для Украіны і ёсць пэўнай ступені пагроза в будучыні. Што тычыцца самих конкретных вынікаў візіта, вельмі добра, што прэзідэнт Злучаных Штатов Америки Байден обвестила о повышении в ближайший час дапамоги Злучаных Штатов Америки Украине. Там были нюансы, что просто 5 миллиардов долларов могли зникнуть, бо термин их заканчивается. Но я думаю, что это связано не только с визитом Зеленского в США, еще с той ситуацией, якая склалася на фронтах в Украине. Бо натурально зараз Украине вельмі патрэбная падтрымка. Ну и этот визит снова-таки меня переконал повторить просьбу до всех глядачов нашего канала. Коли ласка, не власти, выборы президента Злучаных Штатов Америки. Особливо, конечно, это анекдотично для нас, для белорусов, які позбавлены права выбирать уладу уже 30 годов, распавядать, який президент мусить быть Злучаных Штатов Америки. Больше того, при любых выніках варианты и пачатку Третьей сусветной войны и іншыя недобрые рэчы, яны, на вялікі жаль, вельмі верагодныя. Таму трэба спокойней ставиться до того, что отбывается в США, засяродзіцца менавіта на тым, чым абавязана засяроджвацца беларусы, асабліва якія апынуліся в замежжы. Это падтрымку менавіта беларускага народа. А з гэтым зараз вельмі цяжка, бо по великому рахунку все гэтыя размовы навокал выборов в тых ці іншых краінах без разумення, што трэба для Беларусі, яны прыводзяць только до катастрофы. Ну і каб закончыць гэтую тему, визит президента Украины в США, я поднял бы еще крышечку про Беларусь. Не трэба забывацца, што гэта не першы такі вельмі няўдалы знешнепалітычны крок персанальна Владимира Зеленского, бо на мінулым тыдні якраз было апытанне грамадзян Польши, и 52% грамадзян Польши яны звязывают вступление Украины в Еврозвяз с пытаннями праўды, как яны называют, про валынскую резню. И гэта таксама зроблена была праз памылкі кіраўніцтва Украины, калі в тым ліку, напрыклад, інтарэсы барыгаў, якія перевозили зерні, аказаліся больш важныя, чым все іншыя, і з гэтага таксама был зроблены штучны канфлікт. Бо сёння такая унікальная ситуация возникает, что практычна все суседзі Украины, яны в пэўнай ступені на ўзроўні грамадства пачынаюць все больш і больш быць ізаляваны ад братняга нам народа, які змагаецца з жахлівым расійскім імперыялізмам. І пачалося гэта менавіта з беларусаў, потому что неудалые выступы Зеленского на самом початку, когда он практически признал лукашенковский референдум, голословно заявлял некоторые речи, после фейки, которые запускались на початку войны, в тым ліку про удзел лукашэнкаўскага войска в войне, яны аказалі свой негативный уплыў, и оказалось, что замест того, каб казаць про расійскі імперыялізм, что шмат хто з грамадзян Украины лічыць, что это менавіта беларусы виноватые. Причем это зноў-таки полная демагогия. А не демагогия, а то, что до этого часу не зняты дискриминационные меры в Украине наконт грамадзянаў Беларуси. Это парушэнне і Конституцыі Украины, і парушэнне міжнародных пагадненняў. На вялікі жаль, про гэта ніхто не кажа. Все грэбуюць беларускімі нацыянальнымі інтарэсамі. І на вялікі жаль, до этого часу, як не дзіўна гучаць пытанні кантрыбуцыі, гэта сёння абсолютно дзіка гучыць в адносінах да Беларусі на 3-м году войны, асабліва калі пачынаюць удакладняць, што гэта ідуць пакеты буйнейшых беларускіх прадпрыемстваў, такіх як Беларускалі, Белаз,
беларуская чыгунка і гэтак далей. Все гэта натуральна уже цяпер трэба было выбіраць. Вельмі кепска тое, што беларускія палітыкі, которые весь час кажуць пра Украіну, спрабуюць такія рэчы не заважаць менавіта беларускія нацыянальныя інтарэсы, бо такім чынам, хочуць гэтага ці не хочуць, кіраўніцтва Украіны адбелівае расійскі імперыялізм, і па вялікаму рахунку это кепска для ўсіх, бо людзі ёсць людзі, і нельга, каб адбывалася, каб беларусаў рабілі ізгоямі. Якая демагогія пры этом бы не гучала. Бо і самих ситуація в Україні жахлівая, і ми абсолютно натурально зацікавлені в тим, каб Україна вистояла, і каб Україна все-таки не відповідала тим словам, які сказав один з кандидатів в президенти, бо шмат всяких спекуляцій, шмат пропаганди перед виборами. Там Трамп сказав, що той України, яка була, вже не буде. Це на великий сапраўды так, бо вельмі вялікая колькасць забітых, вельмі вялікая колькасць разбурэнняў, і натуральна, конечно, ёсць нейкія спадзевы на то, што это будет калісьці адбудавана, але ж пытанні застаюцца, бо вайна ідзе, і кожны дзень забіваюць все больше і больше людзей. І візіт в Злучаныя Штаты Амерыкі Владимира Зеленского адбываўся падчас дастаткова цяжкіх баёў на фронте. В тым ліку, по-ранейшаму расійскія акупацыйныя войскі кіламетр за кіламетрам напалзаюць на Донбассе, в Харьковской области, по территории Украины, захоплюючи там по некалькі кіламетраў кожныя суткі. Працягваюцца баі в Курской области Российской Федерации, але ж меня ўразіла в гэтых баях таксама некалькі рэчаў. Тое, што баі ідуць, а газ расійскі, ось якраз праз лінії фронта спокойно ідзе в Европу, робіць свою справу, бо атрымліваецца, што жыцці людей это значна менш каштуюць, чым энергоносьбіты. Ось таксама, на вялікі жаль, гэта праўда вот гэтай тотальнай вайны, которая все больш і больш людзей забівае на вачах всего света, і ніхто пакуль нічога не можа зрабіць з агрэсарам з Расійскай Федэрацыі. І гэта вельмі кепска. Так не мусіць проста быць, бо это абсолютно несправедліва, і несправедлівае тое стаўленне да беларусаў, которое, на вялікі жаль, сёння ёсць ва Ўкраіне. Третья падзея – это 27 верасня, забойство кіраўніка Хезбаллы Хасана Насраллы. Я вельмі лаканічна. Сам тыдзень пачаўся заявы ліванскага ўрада аб тым, што ў выніку масіраванага ўдара з Ізраіля загінула каля 450 чалавек, тым ліку 35 дзяцей. Такого ўдара не было уже на працягу дзесяцігоддзяў. А пасля 27-го ўжо быў забіты кіраўнік Хезбаллы з 1992 года, бо бачыце, гэты чалавек узначаліў гэтую структуру нават яшчэ в той час, калі ніхто ніколі не думаў, што Лукашенко может быць кіраўніком цэлай краіны. Вельмі долго кіраваў, неаднойчы его спрабавалі прыбраць, не атрымлівалася. Но я думаю, все, кто глядит мой канал, ведает, что перед гэтым была атака пейджеров, там таксама были загінуўшы еще больше покалеченных сирот менавіта боевиков и активистов Хезбаллы. Гэтая операция Израиля, она не до конца зразумела, як зроблена до этого часу, вось, и на что опирается. Забойство кіраўніка Хезбаллы выкликало великую реакцию в свете. Натурально будет вельмі моцное обострение в Ливане. В принципе, все абсолютно чакаемо. Адзінае, што я не чакаў такой резкай заявы кіраўніка Турцыі Эрдагана, які в этом пытанні цалкам падтрымаў Хезбаллу. А я хотел бы нагадать, что и вся Хезбалла, и забиты Хасан Насраллы, яны просто не допускают існавання Израиля. И хотел бы сказать по этому
некалькі тэзаў пра всю сітуацыю. Першае, меня калісьці, па-першае, не трэба забываць аб тым, што гэтыя падзеі таксама вельмі моцна звязаны з Беларусі. Па-першае, вельмі вялікая колькасць паміж грамадзян Ізраіляў — это людзі, якія выехалі менавіта з Беларусі. Шмат хто з іх вельмі актыўны. На вялікі жаль, тут таксама ёсць такая рэч, што габрэйскія грамады в Савецкім Саюзе в Беларусі, яны былі пад шчыльным кантролем КГБ. Напрыклад, такі вядомы дзеяч, як светлай памяці Гутман, ён гэта звязваў з тым, што проста грошы дастаткова вялікія ішлі на кампенсацыю габрэям, ішлі дастаткова складаным геаграфічным шляхам, і спецслужбы не маглі гэтыя грошы в спакоі пакінуць, таму спрабавалі кантраляваць гэтую грамаду. Натуральна, гэты кантроль в пэўнай ступені перанёсся і на дыаспору в Ізраілі. І гэта тэма, пра которую не трэба забывацца. Правда, я дадал бы ад себя яшчэ адну тэзу, што гэта яшчэ звязана з тым антысемітызмам дзяржаўным, які пачаўся в Савецкім Саюзе, пачынаючы з позняга Сталіна. Я думаю, пра гэта вы ведаеце. І другі момант, я быў просто шакаваны, калі была мінулая шырокая ливано-израильская война. И калі яна пачалася каля 20 гадоў тому назад, то 2000 грамадзянак Беларусі разам з сваімі дзецьмі выехалі з Ливана. Это звязана з тым, што беларускі масава выходзілі замуж за сірійцаў і за ліванцаў. І тады был такі масавы сыход з Ливана. Беларусак не знаю, як гэта будзе цяпер. Это таксама дастаткова важны аспект. І самае галоўнае па самой сітуацыі. Звяртаю вашу увагу, што сёння на першым месцы па прыросту насельніцтва з'яўляецца сектар Газа. Там найбольш колькасць людзей нараджаецца і самы вялікі прырост насельніцтва. Это характерно для іншых мусульманскіх краін. Між іншым, апошняе месца в свеце займае Украіна. Это при тым, што і вайсковыя, колькасць забіта вайскоўцаў не до конца там лічаць, такая вайна там ідзе. Я да чаго, што сітуацыя ў Ізраілі, она дастаткова сур'ёзная в стратэгічным пытанні, бо той же Іран, які стаіць за Хізбалой, бо это шыіцкая грамада Лівана, ён наогул таксама ставіць мэту па знішэнню проста Ізраіля як дзяржаву. Гэту же мэту шэраг структур, якія зараз ваююць з Ізраілем, абстрэлююць ракетамі, в адкрытую кажуць. Тое ж самае в дактрыне Афганістана. І па вялікаму рахунку рэсурсы гэтых краінаў, яны ўвесь час нарастаюць. Сведчаннем гэтага менавіта тыя баі, которые мы бачым на працягу апошніх дзесяцігоддзяў. Яны резка адрозніваюцца ад того, што было ў 20 стагоддзі. Я да того, што і в гэтым рэгіёне может адбыцца сур'ёзныя падзеі, з якіх распачнецца Трэцяя сусветная вайна. Это такі же трывожны рэгіён, як наш рэгіён, і там впалахнуць все можа в любы момант, і дастаткова нават па дробнаму поводу. І думаю, што в ближайший час будет резкое обострение и в Ливане, и магчымы яшчэ некаторыя наступства этого забойства, которое, в принципе, уже адбылося и уже есть гістарычным фактам. Больш того, для фанатикаў гэтае забойство дадае просто мотивации змагацца. И не ведаю, дастаткова тревожно, потому что не такая добрая зараз ситуация в этом регионе, как была она еще совсем недавно. Я хотел бы нагадать, что совсем недавно Ливан называли другой Швейцарией. Сегодня вы можете прочитать, что шииты там третья громада в ливанском громадстве. Это уже неправда, потому что христиан уже теперь там значно меньше. И колькость христианов там резко зменшается и будет зменшаться. Это так само вельмі важный аспект той будучей войны, уже открытой поміж Хезболой и Израилем.
яна будет цяжка, як это не дзіўна гучыць, хаця Хізбалла не з'яўляецца там нейкай дзяржавай, а толькі кантралюе частку Ливана. А ж кантралюе уже давно, накопила великие ресурсы, и это дастаткова важно и серьезно. Четвертая подея 29 вересня – это парламентские выборы в Австрии. Я построю вельми коротко. Как вы все ведаете, выиграла партия «Свободы». Это ультраправая партия. Другое место заняли консерваторы, Народная партия. «Свобода» набрала около 29%, консерваторы 26%. Третье место заняли социал-демократы, 20%, и 8-9% взяли еще две партии, австрийские, либералов и зеленых. Але ж партия «Свободы» – это достаточно старая партия в Австрии. Яна двойчы выходила ў Рад, і в адрозненне ад Нямецчыны, напрыклад, тут ёсць яшчэ магчымасці, што магчыма і цяпер яны войдуць у Рад. Вось. Тут может быць дастаткова цікавая і камбінацыя. Але ж пра гэта адкажа толькі будучыня, і перамовы австрийских политиков, которые зараз адбываюцца. Все дают заголовки о том, что впершыню ультраправые пасля войны заняли первое место в Австрии. Это абсолютная правда. Але ж я могу сказать, что уплыв ультраправых в Европе натурально будет нарастать. Это совсем непозбежно. Меня больше цікавить не только то, что это пророссийская партия, але ж і натуральна пытанне Украины, Австрии и так завсёды было дастаткова акуратнае. Але ж при новом Раде, нават калі там партия «Свободы» не войдзе, я думаю, что яны долучатся, як и Венгрия, як и Швейцария, до китайско-бразильской инициативы, которую Киев отвергая и лишит такой промосковской. США подтримливает такую реакцию Киева. Але ж меня больше значно цікавіць Беларусь. На великий жаль, Австрия достаточно тесно звязана с лукашенковской бандой. Я вельми хотел бы выкористать то, что есть мой YouTube-канал, как сказать про такие же ганебные для Австрии и Німеччыны гістарычны факт. Яны дали лукашенковскому режиму гроши для того, как был зроблены мемориал в Тростянцы. Бо ихние продки рабілі злачынства на беларускай зямлі. І в выніку за нямецкія і аўстрыйскія грошы был знесены крыж, які был поставлены на тым месцы, где нацистами был забит лидер белорусского супротива, лидер антинацистского белорусского супротива, ксёндз Вінцэнт Гадлевскі. І так нам показали, як яны ставіліся и ставится до белорусов. На великий жаль, перемога ультраправых – это так само взмацнение позиций банды Лукашенки. На жаль, але ж гэта так. Свой да свайго па свае. Шановные белорусы Варшавы, запрашаю, кто мает магчымасць в неделю 6 кастрычніка о 14 гадзіне до помніка Коперника, где адбудецца традыцыйная акцыя беларусаў Варшавы. Прыходзьце, калі ласка, бо трэба, каб мы нагадывалі, што ёсць Беларусь, бо мы мусім быць в той цяжкай сітуацыі, якая сёння в Беларусі, разам. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя навіна, гэта 23 верасня. Затрыманне в Магілёве Александра Кандрычына, які аказаў супраціў тэрарыстам з Губасіка. Спачатку я хацеў тут распавесці, бо было 62 дзень народзінаў Алеся Беляцкага, ему 62 гады. Я віншую Алеся, я віншую всіх з днём народзінаў Беляцкага, тому што ён зараз сусветна вядомы. Ён атрымаў Нобелевскую прэмію разом, як это не дзіўна, с расійскімі і украінскімі праваабаронцамі. Вельмі хочу, каб і Алесь, і все іншыя палітвязні выйшлі на волю. Але ж ситуация с правами человека вельмі конкретно якраз характеризует той жахлівы выпадок, які адбыўся в Магілёве, бо
бо з великими тяжкостями так проскочило в СМІ ім'я і прозвище білоруса, який був затриманий, Александр Кондрычин, и он так само ровесник Олеся Беляцкого, ровесник мяне. Больше я про его ничего расповести не могу. Бо вся інформація, знову-таки, дається ГБшними структурами. Що там правда, що там хлусня, тяжко розібрати. Але ж я хочу зробити наступну офіційну заяву. Кожний білорус обов'язаний обороняти себе і не трапляти в руки лукашенковських катов. Бо той конвейер, который зробили с 2020 года, что белорусов что день хапают, сбивают, здекуются над ними, треба спинять. И я просто потребую, кап захопленного в Могилеве громадянина Беларуси признали политвязнем. Треба перестать допомагать террористам з Губазика, террористам з КГБ, знішаць беларускі народ. Трэба прыгадаць пра тое, што і Пілсудскі быў палітвязнем, помнікі яму стаяць па всей Польшы, вось, і шмат хто яшчэ. І трэба ўбіраць тыя крытэрыі, якія робяцца в тым ліку ад імя тых, хто сёння в турме, а сітуацыя ўжо змянілася, резка змянілася. Не было такого террора, калі дзейнічала весна, и Олесь Беляцкий на свободе. Была зовсім другая ситуация. Так вот, треба обирать критерии, и треба всюду казать, что белорусы мають право в тим ліку і обороняти своє життя. Як розумію, в Могилеві таку спробу і здійснив чоловік, і зараз він за це вельми шмат заплатить. Тому що Білорусь, вона сьогодні повернули ее в сталинские часы, и той широкомасштабные репрессии, той террор, який супроть белорусів, правда, жахливый. И на великий жаль, банда збирається просто змацняти гэты террор. Гэтаму треба супрацьстаяць в тым ліку і казаць правду про падзеі в Беларусі, до чего я закликаю всех, кто меня чуе. Будьмо разом, бо Беларусь жила, живе и будет жить. Живе Беларусь!